Вы, напэўна, чулі такую крычалку. Аднак, як зрабіць мару Беларусь чалец Еўрасаюза рэальнасцю? Як выглядае працэдура, колькі яна ў цэлым займае па часе і якія там падводныя камяні, пра якія мала хто ведае, а мы зараз з вамі разбярэмся. Вітаю, я Ліза, ты на канале Моладзевага блока, і перад пачаткам гэтага відэа націсні падабайку і падпішыся на наш канал, каб гэта відэа пабачыла як мага больш людзей. Та-дам! Надышоў доўгачаканы дзень, калі Беларусь вызвалілася ад дыктатуры і перайшла да дэмакратыі. Што рабіць далей? У дэмакратычнай Беларусі дэмакратычныя працэсы. Беларусы самі павінны вызначыць вектар палітычнага і эканамічнага развіцця краіны праз рэферэндум. Пасля гэтага, калі беларусы прагаласуюць за еўрапейскі варыянт, чакаецца працяглы працэс падрыхтоўкі дакументаў для атрымання статусу кандыдата ЕС. А менавіта, сама заяўка, першая пытанка, якая складаецца з 370 пытанняў аб палітычнай і эканамічнай сістэмах, другая пытанка з 2000 пытанняў аб прававых нормах і іншыя дакументы. І гэта яшчэ не ўсё. Перад прыняццем новай краіны ў ЕС дзяржава патэнцыйнага кандыдата павінна быць прыведзена ў адпаведнасць з дэмакратычнымі, эканамічнымі і сацыяльнымі стандартамі супольнасці. Уся працэдура падзелена на 4 асноўныя этапы: падача заяўкі, вылучэнне кандыдатуры, перамовы і далучэнне. Пасля атрымання статуса кандыдата Еўрапейская камісія вызначыць асноўныя складнікі і прапановы для перамоваў. Асновай для перамоваў з'яўляецца 35 раздзелаў аб асноўных прынцыпах унутраным рынку, канкурэнтаздольнасці, зялёнай агендзе, рэсурсах, сельскай гаспадарцы, адзінстве, знешніх сувязях. Гэты збор агульных законаў, правоў і абавязкаў, якія злучаюць усіх чальцоў ЕС, таксама вядомы пад назвай «Акі-камуніте». Дзяржавы-кандыдаты павінны прыняць яе і ўкараніць, перш чым атрымаюць магчымасць далучыцца да еўрапейскай супольнасці. Галоўная мэта дастаткова інтэнсіўных перамоваў – максімальна наблізіць краіну кандыдата да ўсіх правілаў, заканадаўства і палітычных структур ЕС. У дзяржавы з'явіцца магчымасць скарыстацца інструментам прадаступлівай дапамогі, фінансавай праграмы, якая дапамагае краінам-кандыдаткам праводзіць палітычныя, сацыяльныя і эканамічныя рэформы, неабходныя для вырашэння складаных перамоў. Напрыклад, бюджэт праграмы на перыяд 21-27 году складае 14 мільярдаў еўра і размяркоўваецца паміж Албаніяй, Босняй і Герцегавінай, Косава, Чарнагорыяй, Паўночнай Македоніяй, Сербіяй і Турцыяй. А адна толькі Польшча, якая з'яўляецца найбуйнейшым грантатрымальнікам, атрымала ад ЕС з моманту пачатку працэсу далучэння фінансавую падтрымку, канчатковая сума якой складае 60 мільярдаў еўра. Якія перавагі дасць уступленне ў ЕС, ці як мінімум статус кандыдата? Краіны атрымліваюць шэраг пераваг, будучы дзяржавамі-чальцамі Еўрапейскага Саюза. Сярод іх фінансаванне ЕС з агульнага бюджэту, адзіны рынак, агульныя дзеянні па трансгранічных пытаннях, як змена клімату і забруджванне вады, і шмат іншага. Чаму ж мы раней не рабілі крокі да далучэння да ЕС? Добрае пытанне. Аднак тут уплывае мноства розных фактараў. Напрыклад, залежнасць беларускай эканомікі ад Расіі, паводзіны беларускіх уладаў не толькі ў бок беларускіх грамадзян, але і на міжнароднай палітычнай арэне, бязладнае распараджэнне сродкамі, узятымі ў доўг у замежных фінансавых інстытутаў, рэжым, які супярэчыць усім агульнапрынятым чалавечым нормам і прынцыпам. І шмат іншага. Калі мы прыбярэм з аповесці падзеі 2020 года, пачатак вайны і падтрымку гэтай вайны рэжымам Лукашэнка, то нават без гэтага застаецца адзін важны момант, пра які не варта забываць. Беларусь – галоўны даўжнік Расіі. Па стане на канец 2022 года доўг беларускай уладаў перад Расіяй складаў 8,5 мільярдаў долараў. Дарэчы, агульны знешні дзяржаўны доўг паводле звестак Міністэрства фінансаў Рэспублікі Беларусь па стане на 1 красавіка 2022 года склаў 17,8 мільярдаў долараў США. План беларускіх уладаў браць бясконцыя крэдыты, марнаваць гэтыя крэдыты на ўсё запар без належнага ацэньвання рызык, а пры правале не хвалявацца і браць новыя крэдыты, якія рэфінансуюць папярэднія, чакана не спрацаваў. Гэта не шлях да эканамічнага развіцця, гэта гульня ў рулетку. Ці можна нават сказаць у рускую рулетку. Другі важны момант. Беларусь геаграфічна з'яўляецца бар'ерам паміж краінамі НАТО і Расіяй. Любое збліжэнне з Захадам будзе расцэньвацца Расіяй як патэнцыйная небяспека. Для рэжыму Лукашэнка гэта будзе азначаць адмову ў новых крэдытах, адсутнасць якіх беларуская эканоміка, якая і так знаходзіцца на апараце жизнезабеспячэння, не перажыве.
Але якой жа еўрапейская будучыня Беларусі можа быць? Як зменіцца жыццё беларусаў? Або перафармулюю пытанне, што там па безвізу? Найлепш зразумець увесь працэс ад збору дакументаў да станаўлення паўнавартасным членам ЕС мы можам па Польшчы. Польшча ў 2004 годзе стала членам еўразвяза і ўжо адразу пасля ўступлення стала еўрапейскім лідарам па эканамічным росце. ВУП Польшчы за 10 гадоў вырас больш як у 2 разы. У цэлым рост ВУП адбываецца ва ўсіх краінах ЕС. Вялікую ролю іграе фінансаванне з агульнага бюджэту. Асабліва важна гэта ў першыя гады пасля ўступлення. Палякі хутка прызвычаіліся да сяброўства ў ЕС. Польскія прадпрыемствы актыўна ўключыліся ў канкурэнцыю з кампаніямі з іншых краін на адзіным рынку. Працоўнікі з Польшчы скарысталіся магчымасцю працаваць у іншых краінах-сябрах. Студэнты падаліся на стыпендыі, прынялі актыўны ўдзел у праграмах абмену. Добра, што з'яўляючыся членам балонскага працэсу гэта зрабіць лёгка, а звычайныя палякі бесперашкодна пачалі перасякаць межы як паўнапраўныя сябры шэнгенскай зоны. Для Беларусі тут можна чакаць такіх жа зменаў. Каб паехаць у Беласток на закупы, нарэшце не патрэбна будзе віза. Хаця з агульным рынкам і паляпшэннем эканамічнага становішча ехаць ужо наўрад ці спатрэбіцца. А сябрам балонскага працэсу, хутчэй за ўсё, станем яшчэ на этапе падрыхтоўкі да атрымання статусу кандыдата. Рэформы па дасягненні стандартаў ЕС прывялі да мадэрнізацыі Польшчы. За першыя 10 гадоў пасля ўступлення было створана 2 мільёны дадатковых працоўных месцаў. Працаўладкаваны прадстаўнікі ўсіх сацыяльных груп, у тым ліку 500 000 эканамічна неактыўных людзей. Эканамічны рост значна палепшыў становішча польскага народа. За 7 гадоў колькасць людзей, якія знаходзіліся на мяжы беднасці, паменшылася на цэлых 7 мільёнаў. Такімі тэмпамі ў Беларусі не застанецца туніяцаў, з якіх браць падаткі, не кажучы ўжо пра магчымасць існавання такіх пабораў у дэмакратычнай прававой дзяржаве. У першыя гады членства ў ЕС у Польшчы назіраўся інвестыцыйны і спажывецкі бум, які садзейнічаў структурным зменам. Рост у долі паслуг, зніжэнне долі сельскай гаспадаркі, павышэнне прадукцыйнасці за кошт тэхнічнага прагрэсу і ўзмацненне канкурэнцыі на ўнутраным рынку, павелічэнне долі краіны ў сусветным гандлі. Дзякуючы доступу да рынку ЕС за амаль яго 500-мільённым насельніцтвам, Польшча павялічыла ўласны экспарт у краіны ЕС, а таксама ў трэція краіны. Дзякуючы свабоднаму рынку, Польшча стала адным з вядучых еўрапейскіх вытворцаў-экспарцёраў у ключавых галінах прамысловасці, а таксама важным пастаўшчыком паслуг на рынку ЕС. Пасля ўступлення Беларусі ў развяз можам экспартаваць беларускія тавары на вялізны рынак. Купляйце беларускае мае шанец стаць знакам якасці на ўсім кантыненце. Падчас рынкавай канкурэнцыі частка стратных прадпрыемстваў спыніць сваю дзейнасць. Аднак з'явяцца новыя, якія будуць больш запатрабаваныя і, што яшчэ больш важна, будуць прыносіць прыбытак. Некамерцыйныя, сацыяльна важныя прадпрыемствы, такія як, напрыклад, Мінсктранс, працягнуць мець падтрымку з дзяржаўнага бюджэту. Новыя прадпрыемствы будуць з'яўляцца, зыходзячы з базавага эканамічнага закону, попыту і прапановы. А не па прынцыпе «хачу, каб у нас быў свой завод, дзе робяць машыны і веласіпеды яшчэ хачу, і нафта свая павінна быць», сфармуляваным нейкім Александром Лукашэнкам. Спачатку шанец на поспех на еўрапейскім рынку будуць мець прадпрыемствы калійнай сферы, лагістычныя кампаніі, кампаніі высокіх тэхналогій, якія напрямую залежаць ад чалавечага капітала. Аднак пасля перыяду адаптацыі бізнесу да попыту і ў цэлым тэндэнцыям на рынку ЕС можам чакаць з'яўлення новых гульцоў. Лібералізацыя паслуг паветранага транспарту садзейнічала дынамічнаму развіццю паветранага руху. За 10 год праз польскія аэрапорты прайшло 185 мільёнаў пасажыраў. Дзякуючы ўкараненню заканадаўства ЕС у Польшчы ў 4 разы знізіліся тарыфы на тэлефонны роумінг і роумінг даных. Кажучы пра Беларусь, авіязносіны са светам забытая роскаш, але яно не толькі вернецца, а яшчэ і павялічыцца за кошт адкрытых межаў, а можа нават пачне летаць не толькі Белавія, але Ryanair, калі толькі не будзем прымусова саджаць іх самалёты. А яшчэ новы член ЕС атрымлівае магчымасць мець сваіх прадстаўнікоў у Савеце Еўрапейскага Саюза, Камісіі Еўрапейскага Саюза і Еўрапейскім парламенце. Гэтыя 3 інстытуты з'яўляюцца галоўнымі ў прыняцця рашэнняў ЕС, а гэта значыць, што Беларусь стане часткай працэсу прыняцця рашэнняў у супольнасці. І хоць нам кажуць, што Беларусь маленькая краіна, колькасць месцаў у Еўрапейскім парламенце будзе параўнальна з Аўстрыяй, Бельгіяй ці Партугаліяй, каля 20. Адзіны рынак мае на ўвазе адмены мытных пошлін. Цяпер пры куплі аўтамабіля ў Еўропе за, напрыклад, $10,000, пры перавозцы машыны ў Беларусь, беларус аддасць некалькі тысяч долараў проста за тое, што ён набыў гэты аўтамабіль у ЕС. Падатковая праслойка, створаная, каб апроч усяго іншага штучна абараніць айчынны рынак ад нізкіх еўрапейскіх коштаў, сыдзе, як і ўсім любімы стратны завод «Джылі».
Магчымасць альтэрнатывы ўступлення ў ЕС – захаванне статуса нейтральнай краіны або саюзная дзяржава з Расіяй. І калі апошняе, хутчэй за ўсё, азначае страту суверэнітэту і паглынанне Расіі і Беларусі, чаго дапусціць мы з вамі ніяк не можам, дык паміж першым і другім варыянтам будзе выбіраць беларускі народ. А што б выбралі вы? Дзякуй, што паглядзелі гэты ролік. Можаце паглядзець яшчэ іншыя ролікі, напрыклад, пра гісторыю сучаснай беларускай палітыкі. Пака!